Усім прывітанне, гэта жывы эфір еўрарадыё з варшаўскай студыі. Мяне завуць Маша Калеснікава. І сёння разам з Сергеем Будкіным, кіраўніком Беларускай рады культуры і стваральнікам сайта Тузін FM Бай Сергеем Будкіным. Так я ўжо сказала, мы будзем падводзіць музычныя вынікі года. Сергей, прывітанне. Да, прывітанне. Я спадзяюся, што не толькі музычны падвядзем, потому што вакол музыкі вельмі шмат чаго адбываецца. Ну так, згодна, так і зробім. Якім для цябе стаўся перадусім музычны год, раз мы ўжо з музыкі пачалі? Слухай, ну такім же, як і ў прынцыпе ўвесь год, я думаю, што для шмат каго мітуслівым, такім, за які цяжка пакуль учапіцца, потому што калі мы раней нейкія вынікі падводзілі так спакойна, сэнсавана, я прынамсі фіксаваў нейкія падзеі адразу сам для сябе, то тут просто вось як снежны ком з лавінай вот нясецца ці цягнік з вялікай хуткасцю, то так адбываецца у тым ліку і з музыкай, потому што вельмі шмат падзеяў, вельмі шмат цікавых рэлізаў, якія пакуль яшчэ нават у меня вот ляжаць недаслуханымі, поэтому вот адразу скажу, што будзе цяжка падвесці. Ну, давай тым не менш паспрабуем. Ўсё ж 3 самых пазітыўных моманта, які ці ўсё ж у нашай такой негатыўнай павесцы з негатыўных момантаў пачынаць, як ты хочаш? Ну, як заўгодна, можна з пазітыву, можна з негатыву. Давай з негатыву, каб прыйсці да пазітыву, каб гэты свет напрыканцы тунэлю ўсё ж быў у нас. Слухай, ну негатыў ён зразумелы, тое, што падавалася просто поўным абсурдам, несправядлівасцю, дзікасцю і гэтак далей у перыяд там з 2003 асабліва, з 2004 па 2015, да, я маю на ўвазе забароны канцэртаў, чорны спіс і ўсё астатняе, і падавалася там ужо падаць няма куды, то сёлета гэтая праблема абвастрылася настолькі, што тут уже не даводзіцца казаць нават пра чорныя спісы, а просто пра тое, што у тым ліку музыкаў, у прынцыпе, у цэлым творцаў пазбавілі нават права на рэфлексію, не тое, што на нейкае смелае, вострае выказванне, да, а просто на тое, каб хаця бы прагаварыць, прапець, да, прадумаць тое, што з намі адбываецца. І поэтому практычна ўсе, хто здольны думаць, апынуліся пад забарону. Так, на жаль, так яно ёсць, а другія, хто здольны думаць, таксама вялікая частка з'ехалі за мяжу. Так. А тыя, хто засталіся ў Беларусі, вымушаны залегчы просто на дно, каб захаваць сябе, не надта выпінацца, але нават там банальны канцэрт, не ведаю, там петлі прыстрасця з лепшымі песнямі, на жаль, у Мінску слаба магчымы на умовах там звычайных, да, па квітках там спакойна. Ну і в прынцыпе, я думаю, што кожны з музыкаў, які ўсё ж такі выходзіць на сцэну, далёка не ўпэўнены ў тым, што ўсё пройдзе гладка і канцэрт скончыцца, да, потому что я думаю, што вось гэты нейкі флешбэкі перад вачыма любога творца, які выступае публічна, я думаю, з'яўляюцца в плане таго, што вось зараз забяжыць амап, да, зараз усіх забяруць і гэтак далее. Потому что сам факт публічнасці у Беларусі ўжо як бы ёсць нейкай, не ведаю, праявай небяспекі. Давай пра пазітыўныя моманты. Што для цябе было самым галоўным? Для мяне, напрыклад, тое, што ўсё ж не гледзячы ні на што, выходзілі класныя альбомы і ствараліся класныя калабарацыі. Нечаканыя, але такія цікавыя. Слухай, мне цяжка даволі так аддзяліць тое, што было у другой палове мінулага года ад таго, што адбылося цягам гэтага года, потому што для мяне гэта нейкі адзін год, які вот просто вельмі спрэсаваны в сэнсе падзеяў. Але натуральна, што можна вылучыць уздым такой нейкі пік, да, творчасці, які прыпадае хутчэй за ўсё на канец мінулага года з рэштай як бы зачэпкай пачатку наступнага года, то бок гэтага. І потым можна адзначыць такой трошкі спад, які таксама ясна тлумачыцца, потому што
Людзі стаміліся, людзі расчараваліся, людзі просто захацелі як бы трошкі іншых эмоцый, поэтому я думаю, что вот в гэтым плане гэты год можа менш багацейшы ў цэлым, чым полугоддзя папярэдняга. Але тым не менш, ну, вельмі шмат класных рэлізаў. Я іх уласна для сябе яшчэ там не расставіў неяк па рэйтынгу, але ну вот просто сходу і па пальцах, безумоўна, гэта новыя рэлізы як бы там мастадонтаў нашых, так, то есть Крамы, Петлі прыстрасця, Лявона Вольскага, Парад Валаня Хітрык, якая праз вялікі перапынак выдала альбом. Дліна валны, конечно, на ўзроўні як бы застаецца такім класным. РСП, які наогул перажылі гэты год в таких як бы в нервовых нейкіх таких горках, то есть это і забароны, гэта і затрымання усім складам на падпольным канцэрце, і суткі праседжання, гэта і пераезд у Кіеў, гэта і са свабодным тэатрам там у Пашы Градзінскага прынамсі таксама як бы шмат падзеяў звязаны, але тым не менш яны таксама зрабілі новы рэліз. Вось Старвольса учора выдалі таксама. Саша Памідораў, ведаючы просто пра яго умовы існавання і жыцця, это просто вялікі цуд, што он яшчэ працягваў нешта ствараць, пісаць. Ну, напэўна, я пералічыў такую аснову, такі пул выканаўцаў і іх рэлізаў ужо прям зараз. Слухай, ну тут яшчэ і Корж на днях выпусціў альбом, і ЛСП выпусціла песню. Ты крывішся, Сярожа, што такое? Ну, мне фізічна балюча як бы слухаць згаданага выканаўца ДЛСП. Я бы пакінуў просто гэта ў баку, каб просто нікога не крыўдзіць. Ну давай, як хочаш. Я просто паглядзеў, да, я прымусіў сябе, некалькі дзён прымушаўся паглядзець кліп «Афган», і гэта, ну, як бы такі же стрэл у галаву, як зрабіў яшчэ адзін вядомы выканаўца беларускі ва ўкраіне у гэтым годзе. І я пра гэта не хочу нават казаць. Это, ну, не хочу нават нікуды записывать. Просто, ну, добра, што гэтыя хлопцы ёсць, і ўсё. Добра, тады перагорнем гэтую старонку і працягнем далей. Так, глядзі, ну, атрымліваецца, рэлізы класныя былі, так, нейкія цікавыя праекты ўсё ж здараліся. Пры гэтым у самой Беларусі такое выпаленае поле. Засталіся у выглядзе феерверку Ірыны Дарафеева з Алёнай Ланской. Вось, і ў прынцыпе ўсё. Астатнія музыкі ў падполлі з'ехалі, сядзяць, ці граюць у кавер-бэндах. Ну, я не ведаю, не настолько, мне здаецца, все кепска. В плане творчасці, да, потому что шмат чаго я просто ў гэтым упэўнены. І гэта адчуваю, і нават па... Это ж «Заспевай 7» было ў гэтым годзе, ты ж была ў журы, так? Я была. Гэта быў гэты год, ведаеш, ну тут так все намяшалася. Окей. Ну, цяжка уявіць, нібыта гэта было так давно. Так, гэта быў гэты год, і я не прыйшла, таму што ўжо з'язджала. І ўпершыню я не меў дачынення да гэтага конкурса як арганізатар, потому что ну, все свои проекты я поставил на паузу ці дэлегаваў іх іншым людзям. І тое, што я ўбачыў па выніку, меня вось так вельмі натхніла, потому что гэта абалденнай якасці просто песня, это обалденного потенциала выканаўцы, причем не только финалисты, потому что там у меня были свои фавориты, некоторые из них не потрапили. Але нават тыя фінальныя відэа 4, по-моему, так, полуфиналистов, скажем так, да, там, яны меня просто вот порадовали. Я с такой великой приемностью поглядел, причем некоторых выканаўцаў я абсолютно не ведал. Ну и лишне казаць, але песня Паліны Кітіваны, запісаная ў межах «Заспевай месяц», якую потым і «Ідуць» вылучыў, і я разабралі там просто на цытаты. Мне здаецца, што гэта песня нумар 1 гэтага года. Паліна Кітівана «Месяц». І, в прынцыпе, цяжка сказаць, што тут, што за мяжой, потому что
Ну, нават калі вось мы падтрымалі Беларускай радзе культуры там 80, больш чым за 80 творчых праектаў, з іх там вялікая частка музычных. І пытанне як бы дзе ўдзельнікі знаходзяцца, яно такое плаваючае, потому что на момант там падачы заяўкі все ўдзельнікі знаходзяцца ў Мінску, а назаўтра яны могуць знаходзіцца не ў Мінску, да? Поэтому я бы не падзяляў наогул, што тут, што там, а казаў просто пра агульнае поле беларускай культуры, якое ствараецца ўсімі беларусамі і нават не беларусамі, якія зацікаўлены ў развіцці беларускай культуры, дзе заўгодна. Я бы ўсё ж такі не праводзіў ніякую рысу па месцазнаходжанні, геалакацыі ў гэтую секунду творца. Поэтому в целом все, что там я казаў пра альбомы, пра песні, пра выканаўцаў, мне здаецца, гэта ўсё агульнае наше, і пофігу, дзе знаходзіцца чалавек, абы яму было комфортна і бяспечна яго сям'і. Окей. Аднак вось сітуацыя, што усе з'ехалі, допустим, да, ці там усе сядзяць, ці усіх звольнілі. Як уплывае тады агульна на беларускую культуру? Ну, я ўяўляю проста нешта такое лысае, менавіта тое, што застаецца там, што застаецца ў дзяржавы. Ну, тут трэба падзяляць як бы абслугоўванне дзяржавы, у тым ліку інструментамі, звязанымі як бы з творчасцю, да, то есть спевамі, танцамі, там, маляваннем нейкім. І сапраўдную нейкую культуру, у тым ліку незалежную культуру. Поэтому что да, в принципе, вот этой обслуговывающей сферы, да, режима, то тут, на мой пункт гледжання, все вельмі сумна, потому что засталіся при як бы, гэтым абслугоўванні людзі абсолютно не здольны ні на што, да, то есть, акрамя нейкіх вельмі сумных, хотя і смешных песен, да, там, у падтрымку. Я там спрабую глядзець там дзяржаўны нейкі святы, дзяржаўны канцэрт на тэлеканалах. Крэпкі арэшак ты, Сярожа. Ну, гэта сумна, потому что шчыра кажу, нават там раней з'яўляліся нейкія прыкметы творчасці. Поэтому, ну, ім прапанаваць няма чаго, акрамя вось нейкіх падзелак ці я не ведаю чаго. Просто таксама я не хочу абражаць гэтых людзей, потому что я ведаю, что можа быць шантаж, да, то есть можа быць як бы чалавек вот пяе і плача, да, як Лёша Хлястов які-небудзь, які там яшчэ не расказваў, калі яго паслалі спяваць на кастрычніцкую, калі акцыі гэта пратэсты маўклівыя праходзілі. Он казаў, я просто шел со сваім костюмом, меня просто покликали, я просто артист, я просто шел петь. И вот это вот, я думаю, что тое самае адбываецца са шмат якімі артыстамі, якія ўдзельнічаюць у дзяржаўных канцэртах, у дзяржаўных тэлешоу, у тым жа X-фактары, якія нам не ўдалося сарваць, на жаль, у адрозненні там ад Еўрабачання. Яны просто пяюць, да. І вот калі б яшчэ людзі ўмелі не проста пець, але і думаць, то, напэўна, мы бы ў такой сітуацыі не апынуліся сумнай, да, таксама. То есть яны проста саўдзельнікі таго, што зараз адбываецца. Маўклівыя саўдзельнікі, да. Ці якія, то бок, ну, вось як ты праходзіш, а кагосьці б'юць, і ў цябе ёсць выбар, да, там, паспрабаваць спыніць гэта, прайсці міма, ці проста назіраць за гэта. Ну, вось для мяне гэта рэжымныя артысты, яны сузіральнікі збіцця, прычым збіцця цэлай краіны разумных, крэатыўных, інтэлектуальных і таленавітых людзей. Глядзі, атрымліваецца, што гэты момант мы прагаварылі, а той момант, што звальняюць аркестрантаў, звальняюць з устаноў культуры спевакоў, звальняюць настаўнікаў, так? І атрымліваецца, што таксама нейкая дзіра такая вынаходзіцца, і будучыня ўвогуле пад пытаннем, будучыня музычная, будучыня культурная, то бок хутка дзяцей, тых, хто б хацеў яшчэ быць культурным, тых, хто гэтаму навучыць, проста не застанецца.
Да, тут якраз вялікая праблема, бо якраз рэжым адрубае ад сябе ўсё, што можна, і не разумее і ніколі не разумел, у прынцыпе, ролю культуры, да, потому что это было штосьці дзеля забавы, да, там спець з Баскавым там, на славянскім базары ў абдымку. То бок культура гэтай дзяржавы не разглядалася ў прынцыпе як нацыяўтваральная нейкая з'ява, да, з якой прарастае ў прынцыпе ўсё там каштоўнасці людзей, да, то есть іх дабрабыт, іх разуменне як бы сябе ў гэтай краіне і гэтак далее. І поэтому мне здаецца у гэтым і корань як бы трагедыі 2020 у тым, што сфера культуры недооцененая была першапачаткова. І адгэтуль пайшлі праблемы як бы з адукацыяй і в прынцыпе з культурным развіццём людзей, потому что фактычна як бы все прадстаўнікі рэжыму жывуць у рускім культурным полі, так, то есть яны не могуць жыць в беларускім полі, потому что яны бы тады не смаглі просто зрабіць такія рэпрэсіі дачынення да сваіх жа людзей. То бок гэта такое змаганне як бы на культурным узроўні адбываецца, і калі яшчэ хоць нешта было закладзена ў тых жа там школьных праграмах, у каких-то альтэрнатыўных крыніцах, калі як бы дзеці там, падлеткі, студэнты маглі штосьці знаходзіць. То есть мы можам згадаць і сябе саміх, да, то есть, што мы шукалі нейкіх іншых крыніцаў, іншых магчымасцяў адукацыі паралельнай, то ўсё гэта зачышчана зараз, ну, просто пад нуль. Праграмы таксама зачышчаны, все людзі, якія маглі хаця бы ў межах урока расказваць нейкія іншыя сцэнары, да, іншыя версіі там гісторыі, напрыклад, і гэтак далее, яны пасажаныя ці звольненыя, і атрымліваецца, што рэжыму няма над чым расціць як бы просто вот, да, тых, хто вучыў у прынцыпе, потому что менавіта культура дае гэты падмурак і разумення і самаідэнтыфікацыю, так. І атрымліваецца, што хто вот вырастае, да, вот хто гэтыя людзі, якія выходзяць там зараз там са школаў, універсітэтаў з разуменнем, што яны беларусы в плане чаго, да, якая ў іх мова, якая ў іх культура, якія яны ведаюць песні там, які ў іх веды па гісторыі. Беларусь это з 1900 там, з часу заснавання БССР як бы мы адлічаем ці адкуль, то есть і я не ўпэўнены, што гэтыя людзі нават будуць здольныя задаваць гэтыя пытанні, потому что в прынцыпе вот рэфлексія для гэтага рэжыму яна недапушчальная, да, то есть поэтому выходзяць нейкія паслухмяныя роботы, бездумныя, не здольныя на рэфлексію, на эмпатыю. І гэта вялікая праблема, якая калі справа зацягнецца надоўга, то ну, гэта пагроза як бы існаванню, в прынцыпе, да, нас як нацыі. Поэтому все, што могуць зрабіць людзі, якія з'ехалі, ці людзі, якія засталіся падпольна ў плане захавання культуры, гэта надзвычай важна. Любы кватэрнік там на 3 чалавекі дзе-небудзь там пад бараўлянамі, гэта вельмі важна для захавання нашай культуры. І калі такіх кватэрнікаў будзе праводзіцца там 1000 па ўсёй Беларусі, то гэта будзе нашым нейкім адказам на абсалютна знішчэнне і вычышчэння беларускага усяго беларускага з Беларусі. Давай нагадаю нашим слухачам, гледачам, што гэта жывы эфір Еўрарадыё, Сяргей Буткін, кіраўнік Беларускай рады культуры, сёння наш госць. Мы падводзім музычныя культурныя вынікі 2021 года. Задавайце пытанні. Мы гэта ўсё агучым, і вось ёсць пытанне ад Максіма. Так, Сергей, творческие белорусы за рубежом смогут сохранить нашу культуру или это угасание? Ну, безумоўна змогуць, потому что я бачыў шмат прыкладаў таго, як людзі раскрываліся просто інакш, ці адкрываўся большы патэнцыял, потому что в Беларусі, в прынцыпе, неспрыяльная ўмова для творчасці. Это вялікае дзіва, што у нас, в прынцыпе, так шмат здабыткаў за апошні там 25 умоўны год, потому что гэта ж все знаходзілася заўжды пад прэсам, пад забаронай, з перашкодамі, больш-менш неяк там перакатвалася, але па факце гэта все не падтрымлівалася, так?
І мы там кожны раз просто прасілі там на нейкіх сустрэчах там з тымі ж чыноўнікамі, нейкіх паходах, нейкіх лістах, нейкіх разборках пастаянна просто не перашкаджайце, просто давайте вы не будете лезьте, і яно хаця бы будзе развівацца. Поэтому у гэтых умовах наогул цяжка існаваць, не тое, каб нешта ствараць, прычым штосьці, што можа разысціся на рэзананс. І поэтому, калі людзі пераязджаюць ва ўмовы больш спрыяльныя, больш свабодныя, то яны могуць інакш раскрывацца. Я не ведаю. Напэўна, самы яскравы прыклад тут прывяду Маргарыты Ляўчук, опернай спявачкі, якая просто тут фантаніруе ідэямі і праектамі. І я думаю, што адзін з праектаў года, вот, які, дарэчы, не назваў, гэта «Красная зелень». Ну і, в прынцыпе, вся сольная неоперная творчасць Маргарыты. Яна таксама ўводзіць гісторыю. Я думаю, што па гэтых творах таксама будуць вывучаць гэты час, потому што ўявіць такое, ну, літаральна там 1,5 гады таму было просто нереально. Я маю на ўвазе вось гэты все спевы з паўком, пра матольку там і азаронка. І гэта вось прыклад таго, як можа чалавек раскрыцца. Натуральна, што адбываецца просто пераезд творцы, но гэты пераезд як бы ніяк не звязаны з фактарам творчасці, так? То есть просто творца, ну, як айцішнік, так? То есть он просто переезжае з любого города, можа ствараць коды там, да, пісаць. То же самое, мне здаецца, і спявак, потому что Аня хитрая какая там пераехала па асабістыя прычыны, я не памятаю, колькі год таму, год 5 таму, Ну, так? недзе так. Яна ж не перестала як бы ад гэтага быць беларускай спявачкай і не стала там ізраільскай зоркай, то бок, ну, нават калі б стала, то она все одно застаецца як бы носьбіт там беларускай культуры. Поэтому мне здаецца, тут я бы абсолютно не заганялся на тэме лакацыі, а тое, што адбываецца і тое, што ствараецца, ну, перад нашымі вачыма. То есть это просто трэба сістэматызаваць. Ну і плюс да таго у нас ёсць вялікі неўлічаны гэты кавалак, да, там, творчасці, пра якую мы пакуль нічога не ведаем, які просто вот як айсберг нам бачны. Я маю на ўвазе творчасць людзей, які знаходзяцца пад ціскам, пад рэпрэсіямі, пад арыштам творчых людзей, але у галаве якіх адбываецца пошук, адбываецца роздум, адбываюцца нейкія працэсы. Я вот просто ў захапленні было недаўняга эсэ Андрэя Данько, якое было напісана нервам, так, пра тое, што ён адчуваў, калі яго там дапытывалі і кідалі у турму. Я думаю, што такіх твораў, такіх тэмаў, такіх тэкстаў, у тым ліку для песен, вельмі шмат. Такіх сцэнароў для тэатра, там, для кіно. Іх вельмі шмат, просто мы пра гэта пакуль нічога не ведаем. Тое, што вось мы дастаем там, і тое, што нам вядома, там, пра творы Сашы Васілевіча, пра дзіцячыя вершыкі Андрэя Скурко, пра вось гэтыя малюнкі нейкія там шматлікіх палітвязняў, якія становяцца паштоўкамі. Гэта ж толькі маленькая частка. Вы уявіце, колькі людзей сядзіць, і кожны з іх мае, на жаль, час на тое, каб падумаць, парэфлексаваць і, на жаль, ну, і нешта стварыць. Я думаю, што гэта будзе вялікі творчы бум, але, ну, ўжо, конечно, у мірнай Беларусі, калі у нас не будзе палітвязняў. Яшчэ Максим пытается, грубо говоря, сколько надо людей, чтобы культура не погибла? 1000? 100? Ну, я бы тут правёў паралель, напэўна, з мовай, калі на мове размаўляе, на любой мове, якая там знікае, размаўляе хоць адзін чалавек, то яна жывая, да? Поэтому тое самае, мне здаецца, з культурай. Калі хоць адзін носьбіт беларускай культуры ёсць, то яна існуе. А ў нас іх вельмі шмат, і іх як бы не знішчыш. Поэтому беларуская культура 100% будзе жыць, як бы там каму не хацелася. Яшчэ такое пытанне ад чалавека. Уехавшие артисты все национально ориентированы или есть такие, кто готов стать Россией? Складанае пытанне, потому что
На маіх вачах просто ж былі прыклады таго, што людзі да жніўня 2020 года як бы не то што атаясамлівалі сябе з Расіі, яны просто жылі у гэтай прасторы, яны не задумываліся просто, што гэта нават нешта іншае. Мне гэта зразумела таксама, калі я адматаю свой час назад, там на умоўны 97 год, калі я ўжо пачынаў там слухаць краму там і НРМ, але пры гэтым я быў моцна падвешаны на рускім року. І для мяне гэта было агульны сусвет, бо я як бы не аддзяляў там умоўна мрою ад Наутилус Помпіліуса, потому что я просто любіў музыку з добрым тэкстам, так? І калі б мне як бы хтосьці сказаў, што гэта как-то асобнай з'явы, я бы сказаў не, мне все это падабаецца аднолькава. Мне здаецца, такая ж гісторыя была шмат з кім і да жніўня 20-го, калі просто не было разумення вось гэтай сваёй культурнай прасторы. І оно з'явілася. І вось тыя какие-то там вось хатнія рэперы, да, які там штосьці там чыталі, записывалі на мінскам моры кліпы там на камеру айфона і абсалютна як бы зліваліся з усім рускім як бы па гэтай же тэме, раптам сталі пісаць нейкія вострыя тэксты, дзе вот лінія самаідэнтыфікацыі, хоць і па-руску, яна прасочваецца вот так рэзка, і некаторыя з іх нават селі за свае песні. То тут вот з'явілася гэта лінія падзелу, і мне здаецца, што і з тых, хто з'ехаў, хто застаўся, мне не важна. Тыя, хто хочуць быць Расіяй, ну, няма. Мне здаецца, няма. Гэта чыста нейкі мізер, маргінез, як бы неадэкват, які хочуць быць Расіяй, потому что хацець як бы аддаць свой дом як бы суседу, ну, гэта як бы такое жаданне не вельмі разумнае. Давай пагаворым крыху, таму што часу не шмат застаецца, пра данаты і пра Беларускую раду культуры. Як увогуле, ну, быў час, калі ты такі не самы аптымістычны настрой выказваў з гэтай нагоды, што людзі як бы стаміліся дапамагаць, што грошы на падтрымку людзей культуры патрэбныя. Вось што зараз адбываецца з гэтым? Да, был такі ўпадак трохі сілаў, конечно, потому что у любой барацьбе, у любым забегу, ну, ёсць моманты, калі хочется все кінуць, ці ты расчараваны, ці просто градус як бы бессилля падымаецца. Могу сказаць зараз, што непасрэдна з падтрымкай з гэтымі ўсімі донатамі, інструментамі для дапамогі сітуацыя, ну, прыблізна така роўна, то бок ёсць паспяховыя кампаніі, вось, напрыклад, Алексей Палуян падчас візіту ў Бостон, падчас паказу свайго фільма «Смеласць» ініцыяваў кампанію разам з беларусамі Бостона у падтрымку палітвязняў ад культуры. Вось гэтыя грошы пойдуць таксама на Эрдэрат, потому что, і, дарэчы, вось гэтая кампанія па Эрдэрату, она была паспяховая. Мы сабралі там, заявілі 20 000 евро, сабралі 27 амаль. І, на жаль, гэтыя грошы вычэрпваюцца, потому што вельмі шмат людзей, вельмі шмат патрэбаў па гэтай справе. Таксама вось зараз прайшоў аўкцыён, мы прадалі карціну Ольгі Якубоўскай на каляды. І там была такая стаўка прыемная, 2022 евро, за якую пайшла карціна. То бок гэта все адбываецца, і вот эти невялічкія донаты, то есть яны працягваюць, конечно, гэтага вельмі мала, каб дапамагчы, каб паспрыяць у развіцці, каб падтрымаць нейкія праекты, ідэі і гэтак далей. Поэтому мы просто зразумелі, што трэба пераарыентавацца на доўгатэрміновую падтрымку, то бок наладку нейкіх праектаў, якія будуць закладзены для таго, каб творцы маглі выехаць, папрацаваць за мяжой там на месяц, скажем, в фармаце арт-рэзідэнцыі, каб гэта былі нейкія школы, навучання, перанавучання, падвучання, я маю на ўвазе найперш арт-менеджмент, каб гэта быў нейкі абмен досведам, каб гэта была творчая падтрымка вот реально на ідэю, а не просто на раздачу грошай, да, потому что вот этот
небяспечная вот эта тэма падсадзіць людзей просто на падтрымку з-за таго, што ім кепска, і калі ў іх сканчаецца гэтая падтрымка, ізноў просто даваць на тое, што ім кепска. Ну, она заганная практыка, поэтому мы спрабуем натхніць творчых людзей на тое, каб яны далучыліся да нейкіх творчых праектаў ці паспрабавалі рэалізаваць сваю ідэю і на гэта атрымаць грошы. То бок даць не рыбу, да, а даць вуду, каб творцы змаглі самі сябе карміць, самі сябе рэалізоўваць нават у такіх умовах, у якіх мы зараз жывем. Слухай, ну і апошняе пытанне. Канешне, складана рабіць нейкія прагнозы цяпер у наш час, але ўсё ж, на твой погляд, што будзе з беларускай культурай у наступным 2022? Это вялікая інтрыга для мяне. В прынцыпе, я асабіста жыву у такой сітуацыі інтрыгі штодзённай. Ці зменіцца нешта, ты кожную раніцу прачынаешся і думаеш, вось, ці зменіцца нешта. Я думаю, што зменіцца нешта, і заклікаю ўсіх так думаць, потому что тады мы можам рухацца, тады мы можам думаць, тады мы можам ствараць, тады мы можам прапаноўваць нешта. Потому что калі думаць, што гэта на дзесяцігоддзі, да, там, калі шукаць нейкіх гістарычных прыкладаў адпаведных падмацоўку гэтай думкі, то навошта тады жыць, можна проста легчы, да, і памерці просто, да. Мне здаецца, што трэба настрайваць асабіста сябе і сваё кола атачэння на лепшае, нават калі няма на гэта такіх падстаў, нават калі родныя, блізкія, сваякі, сябры сядзяць, трэба настрайваць сябе на стваральнасць і на думку, што інтрыга у кожным новым дне. Дзякуй, Сярожа, за пазітыў. Тым не менш, я нагадаю, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў Сяргей Будкін, кіраўнік Беларускай рады культуры, стваральнік сайта Тузін хітоў. Якому 18 год якраз. Так, дарэчы, сапраўды. Ты вырашыў працягваць так паціху там нешта рабіць з ім? Ну, мы зрабілі зараз галерэю праектаў самых важных. На галоўнай старонцы можна павандраваць па нашай гісторыі. І Тузін існуе проста ў розных іншых якасцях. Зараз гэта Тузін ТВ і праект Тэлебудка, у межах якога я сустракаюся з цікавымі мне людзьмі. То бок гэта заўжды было больш, чым пра музыку. Поэтому тут все нормально. Тузін існуе, потому что гэта, ў прынцыпе, ёсць я. Класна. Глядзіце таксама Тэлебудку на Ютубе, праект Сяргея Будкіна. Ну і верце ў тое, што ўсё будзе добра ў наступным 2022. Дзякуй, Сярожа, табе вялікі. З надыходзячымі калядамі. Шчасліва. І вас, пакуль. Пакуль.